Прывітанне, сябры! Меня зовут Наталка Харитонюк. И сегодня я хочу рассказать вам казку про одну дзяўчынку, надзвычай адважную дзяўчынку. Я вельмі люблю гэтую казку, потому что дзяўчынка ў гэтай гісторыі, у гэтай казцы Эласара дакладна ведае, чаго яна хоча. І не проста ведае, а адстойвае гэта. Это надзвычай важна. Неважна, гэта вы будете рабіць, калі выбіраеце вопратку ў дзяцінстве, ці калі вырастаеце і выбіраеце нешта нашмат больш важнае ў дарослым жыцці. Варта запомніць, што вельмі важна заўжды біць сваю сцежку. Ну што ж, казка гэта нам пра гэта і нагадае сёння. Казка называецца «Эласара gets dressed». Эласара апранаецца. Я ведаю, што Кіра і шмат хто іншы, і Лёшка, і Яніна, і Аніка, і Анеля, і Захар, і Юся з Радзімам, і Богдан, і яшчэ адзін Захар, Дамінічка, Данік, усе, хто будзе слухаць гэтую казку, ведаюць, што такое слово «dress» ёсць. Гэта сукенка, і я нават дастала сваю самую любімую святочную сукенку, каб вам паказаць гэта слово «dress». Але ж калі мы кажам «get dressed», это значит просто апранацца в любую вопратку. Это может быть и сукенка, и штаны «pants», и капелюш «hat», и сокс «шкарпетки», и shoes «ботики», что за угодно. Все это разом, калі мы надеваем, мы кажем «I'm getting dressed», я апранаюсь. И вось наша Эласара сёння будзе «get dressed», апранацца. Гісторыю гэтую напісала для нас гаспадарыня Маргарет Чодарс-Ірвайн з Амерыкі. Я думаю, што хтосьці з вас ужо быў у Амерыцы, а можа хтосьці яшчэ і не быў. Вось я не была яшчэ, і Богдан не быў, я веду дакладна. І таму прапаную вам сёння маленькае падарожжа здзейсніць, каб ведаць, адкуль да нас прыйшла гэтая кніга. Падарожжа ў нас будзе уяўнае па атласе нашага цела. Давайте уявім, што гэта наш родный город Минск. Покажите свои пальчики, покладите их на tip of your nose, put your finger on the tip of your nose. This is Minsk. Minsk is in the heart of Belarus. И Минск наш у самом центре, у самом сердце Беларуси, а Беларусь у сердце Европы. И вот мы давайте рушим на заход по Европе. Что у нас будет далее? Польша, Немеччина, Франция. Великий океан, який называется the Atlantic Ocean. Атлантычны акіян, правильно, і ўжо за ім будзе тая самая Амерыка, ці дакладней краіна Злучаныя Штаты Амерыкі, з якіх прыйшла да нас Эласара у гэтай казцы. У казцы Эласара gets dressed. Паколькі Эласара будзе надзяваць на сябе вопратку з самых розных колераў, я думаю, нам вельмі важна з вами трошки прыгадаць гэтыя колеры. Давайте хуценька іх згадаем, каб было пасля прасцей і цікавей слухаць саму гісторыю. Ну вось, у нас нашыя колеры, нашыя богданчыкавыя фламайстры, акрамя аднаго аранжавага, ён яго кудысьці ўжо змаляваў, і застаўся толькі аловак. Who could you please find here? Знайдзіце, калі ласка, тут the pink color. Pink. That's right, that's the pink. У нас будуть штани у ружовую горошину. Pink polka dot pants. Pink polka dot pants. Все починається на п. Pink. Далее сукенка у нас буде, видите, якая? З кветками. Green. Хто знайде green? Green. That's right. Green flowers з зелеными кветками. And orange flowers. Где у нас orange? Orange flowers. Оранжевые, так. Green and orange flowers. Сукенка будет с green and orange flowers, с зелеными и оранжевыми кветками. Далее пойдут шкарпетки, socks, якія будзе Эласара надяваць. І яны у нас будуць purple and blue. Purple and blue striped socks. Шкарпетки будут с кресочками фиолетовой, purple, and блакитной, blue. Ботиночки она захочет, ботики надеть. Yellow shoes, желтые. And finally, she will want to wear a red hat. Червоный капелюш, a red hat. Ну что ж, поехали. Эласара проснулась одной раніцай. Давайте знойдем нашу Эласару з
цацкаю нейкаю прыгожую чырвонай. Мы з Богданом доўга высвятлялі, што ж гэта за цацка. Ці то кот, казаў Богдан, ці то мядзведзік, казала я. Не ведаю, паглядзім і вырашым. І вось падышла наша Эла Сара да сваёй шафы раніцай і вырашае, што ж мне такога надзець. And she said, I want, і яна сказала, хачу надзець сёння pink polka dot pants, штаны ў ружовую гарошыну. I want to wear today my dress with orange flowers and green flowers. Хочу надеть свою сукенку с оранжевыми кветками и зелеными кветками. I want to wear, я хочу надеть сегодня еще свои purple and blue striped socks. Шкарпетки с красочками фиолетовыми и блакитными. I want to wear my yellow shoes. Я хочу надеть сегодня свои желтые боты. And I want to wear my red hat. І чырвоны капелюш. Але, як заўжды, хтосьці гэта не ўпадабае. Тут у нас прыйшла маці. And her mother said, і сказала ёй ейная маці. А хіба гэта не занадта, Эла Сара? Можа б табе надзець нешта больш простае? Твою blue dress, блакітную сукенку, і такія самыя blue socks, блакітныя шкарпеткі, and white sandals, і беленькія сандалікі. Ці падобна гэта да стыля Элы Сары? Хіба што не. І ведаеце, што сказала Эла Сара? А яна так засумавала спачатку, а пасля кажа. Давайте разам з ёй паставім пальчик вгору і скажем. No, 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 no. I want to wear my pink polka dot pants. Які штаны я хочу надеть? Pink polka dot? That's right. У ружовую горошину. I want to wear my dress with orange flowers and green flowers. Я хочу надеть, каже Эла Сара, свою сукенку. Якую? With orange flowers, з оранжевыми кветками, and green flowers, и зелеными кветками. I want to wear my blue and purple striped socks. Шкарпетки с красочками. Blue and purple. Блакитными и фиолетовыми. I want to wear my yellow shoes. И желтые ботики. And my red hat. И мой червоный капелюш. Вось так, заявила Эла Сара. І вядома, з'явіўся яшчэ нехта, хто будзе супраць. Гэта у нашай кнізе ейны тата, які кажа: Эла Сара, а тебя хіба гэта не занадта ярка? Можа, надзенем нешта больш простае? Напрыклад, твою yellow t-shirt, жоўтую майку, white shorts, белыя шорты, and white shoes, і белыя ботики. Гэта падобна да стыля Элы Сары? Хадлы? Хіба не. І сказала наша Эла Сара, зусім разлаваная. Ведаеце, што яна сказала? Ведаеце, она подняла пальчик свой и сказала: No, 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 no. I want to wear my pink polka dot pants. I want to wear my dress with orange and green flowers. I want to wear my purple and blue striped socks. I want to wear my yellow shoes, and I want to wear my red hat. Вядома, будзе яшчэ нехта, каму гэта будзе не даспадобы, хто прыйдзе і прынясе ёй зусім іншую вопратку. На гэты раз это ейная сестра, старэйшая, her big sister, who came and said, якая прыйшла і сказала: That outfit is too silly. Это надто глупо так апранацца. Давай я тебе дам свой комбинезон, пахаду, што ён мне ўжо зусім малы. My old overalls and my old boots. І мои старыя боты. Старыя боты старэйшай сястры? Гэта зусім не ў стылі Элы Сары. І вядома, яна скажа. Што яна скажа? Яна нават цацку сваю выкінула кудысьці, пакрыўджаная. Яна сказала: No, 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 no. I want to wear. Я хочу надеть сегодня my... Кто мне допоможет?
My pink polka dot pants. Правильно, штаны у рыжовую горошину. I want to wear my dress with orange flowers and with green flowers. Сукенку с оранжевыми кветками и зелеными кветками. I want to wear my blue and purple striped socks. И шкарпетки хочу надеть с кресками блакитными и фиолетовыми. I want to wear my yellow shoes and I want to wear my red hat. Як ви думаєте? Ці надіння? So. Глядите, что робить Елисара. Залезла ледь з головою у свою шафу, викидає речі, шукаючи все, чого яна хотіла з самого ранку. І вядомо, гэта удаецца. Найперш яна надевае свае pink polka dot pants, бачыце, штанішкі в ружовую горошину. Then she puts on her dress. І далей надеває сукенку with orange flowers and with green flowers. І з оранжевими кветками, і з зелеными. Then she puts on her blue and purple striped socks. Правую шкарпетку і левую шкарпетку. Ці наадварот. Це тяжко побачити. І нарешті вона надіває, and finally she puts on her yellow shoes. Чогось, по-моєму, не хапає. Вам так не здається? Нешта іще одно вона не наділа. Нешта червоного, red color, червоного кольору. Ну, давайте поглядим. Of course. And of course, her red hat. That's what was missing. That's right. Ну что ж, поглядела Елисара у люстерка. И так хочется, как мы все, глядячи у люстерка, подумали думку Елисара. Видите, что она подумала? Она подумала, что выглядає сегодня just all right. Тут так и написано. Елисара thought her outfit was just right. И Елисара думала, что проснулась она сегодня аккурат, докладно так, як хотела. Ідеально. Just right. Just right. І тут раптом в коридорі вона почула, як ніхто зробив динь-донг, динь-донг, зазвонив у двері. Побігла Елисара до дверу, ошиніла, а за дверима стояли ейные сябры. Апранутая гэтак же весело и гэтак же строкато. И они так само подумали, что апранутая Елисара just right. Самое то на ёй, самое то, што яна і хацела. І тады рэшту дня прабавілі яны ў вясёлай цудоўнай кампаніі за сваёй tea party, вечарынкай з гарбаткай. І cookies and tea. Класная вечарынка ў іх была, цудоўная вечарынка. І все апранутыя ў гэтым жа стылі, самых яркіх колерах. І pink. Ёсць тут у нас pink. Pink. Я уже не... вось хіба што тут трошки pink. Есть тут у нас и orange, и green. Есть у нас blue. Есть у нас снизу на шкарпетках purple. Есть a lot of yellow color, green color, white color here. І чаго толькі няма. І шмат всяго іншого. І паглядзіце, хто разам з імі п'е гарбатку на гэтай вечарынцы. Вось тая самая цацка, якая была на пачатку. Ці то кот, ці то мядзведзь, але каралі начапілі яму самыя сапраўдныя і гарбатку налілі. Смачней няма. Дзякую вам вялікі, сябры, што вы праслухалі са мной гэтую цудоўную гісторыю пра Елисару. І я вам жадаю таксама захаваць ейны настрой і заўжды, гледзячы ў сябе на люстэрка, калі вы апранаецеся так, як вам хочацца, казаць: я думаю, что моя вопратка just right. Заставайтеся здоровыя, гадуйцеся вялікія, беражыце сябе. І да наступных сустрэч. Да пабачэння.